У областном центре стартовало открытое первенство спортивного товариства «Динамо» по шматдзённой велогонцы. У спаборніцтвах прымаюць удзел самые таленавітыя юные велосипедисты Беларуси. На протягу нескольких дзён яны будут змагацца за перамогу на дорогах Брэшчыны. Першынства праводзіцца ў памяць Юрыя Дайбова. У 1975 годзе, выступаючы пад сцягам «Дынамо», Юрый стаў чэмпіёнам Савецкага Саюза. З яго бралі прыклад у тыя гады, кумірам для маладых дынамаўцаў ён з'яўляецца і цяпер. Усяго больш за 60 удзельнікаў. Сёння ад сцен Брэсцкай крэпасці пачалі свой абласны тур Брэст, Пружаны, Бяроза, Барановичы. Всего 5 дней. В принципе, насыщено этапами, насыщено мероприятиями. По ходу где-то будут проведены определенные экскурсии, не только спортивное мероприятие, оно будет как и патриотическое. Які належыць для шматдзённых тураў, у Брэсцкім таксама з'явіўся свой лідар. У галоўны атрыбут самага паспяховага гоншчыка, жоўтую майку, па выніках першага этапу сёння апрануўся Шукаеў Дзяніс з Драгічына. Увогуле ў спаборніцтвах удзельнічаюць веласіпедисты з усёй краіны, 10 каманд. Сёння наперадзе у іх 95 кіламетраў да Пружан. Фініш усёй шматдзёнкі у Барановичах 25 жніўня.